Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сержук, вітаю тебе. Добрый вечер, Иван. Як заўсёды рады цябе бачыць. То взаемно. Взаемно. Прапаную пачаць з навінак тое, пра што пісалі ў інтэрнэце сёння, што каментавалі. Я гляжу навін шмат. А ты не глядзі, я тебе нават буду расказваць іх. Ну давай. То будзе нецікава. Вось наступіла ж зіма, з'явіўся ўжо першы лёд. Нарэшце снег. І з'явіліся першыя неабачлівыя ахвяры. У гарадоцкім раёне ратавальнікі вызвалілі лебедзя, які замёрз у лёдзе ў возеры. МНС выклікалі мясцовыя жыхары, а вяскоўцы тыдзень назіралі, як птушка пакутавала. Тыдзень. Назіралі, І потым вырашылі ўсё, што... Патэлефануем. Вось, а цяпер лебедзь у віцебскім заапарку. У Кельцах, гэта Польшча, праходзіў конкурс выканаўцаў маладзёжнай эстраднай песні. Усіх супернікаў у самай юнай узроставай катэгорыі абышла Ганна Стаян, выхаванка студыі «Альтанка», і яна стала лаўрэатам першай прэміі. Аня не раз бывала у нас у гасцях, спявала для нас. І Радыёнаў Мікалай таксама не аднойчы. Вось таму іх віншуем разам. Конечно. У Глыбокім зладзілі этна-вечарыну. У ёй прынялі ўдзел не толькі калектывы Віцебшчыны, але і краін Балты, як паведамляе Вітвесці Бай. На этна-вечарыне танцавалі скрыначку, гулялі старадаўнія танцы нейкія былі, спявалі прыпеўкі, плялі кошыкі і, вядома, частавалі ўсіх традыцыйнай кухняй. Ось наогул без ежы цяпер і свята няма. Конечно, ніводны фестываль. Гэта, я так думаю, зараз адзін з асноўных складнікаў такіх фестывалю ці нейкага свята, конечно. Вось няма свята на Шуміліншчыне. З пачаткам снежня там пачаліся дні цвярозасці. У гэтым годзе аўтары ідэі пайшлі яшчэ далей. Для жыхароў рэгіёну замест алкаголю падрыхтавалі дэгустацыі сокаў, малака, кефіру і ражанкі. Гэта добрая альтэрнатыва. Конечно. У інтэрнэце набірае папулярнасць відэа з сабакам, якога забыліся ў машыне. Пакажыце нам, калі ласка. Гаспадар зачыніў машыну, пакінуў яе на паркоўцы і сышоў у супермаркет. Пёс, каб прыцягнуць увагу, пачаў ціскаць лапай на гудок. Калі мужчына вярнуўся да аўтамабіля, выявіў натоўп людзей і сабаку за рулём. Вось аб чым? Чаму нас гэтае відэа вучыць? Невядома, у каго больш розуму. Вядома. Але вучыць гэта нас таму, што нельга пакідаць сабак адне. Так. А да чаго я вяду? Да таго, што 2018 гэта год сабакі. І вось мы напярэдадні гэтага года аб'явілі акцыю па зборы сухога корму для шчанюкоў. Увесь корм, які нам удасца сабраць нашым калегам, гасцям «Вячэрняга Віцебска», тэлегледачам вам. 31 снежня мы адвязем у прытулак для бяздомных жывёл, і ўсе падрабязнасці за ходам гэтай акцыі можна сачыць у нашых сацыяльных сетках, у эфіры і, канешне, на сайце vtv.by. Вось я ведаю, ты нават уже прынес. Я уже прынёс і ўжо зрабіў свой унёсак. Конечно, абавязкова. І нават на гэтым тыдні наведаў гэты прытулак наш. Вось і такое было. Так, і такое было. Нечакана. Все, навін больш няма. Мы можем уже пераходзіць да размовы. Ты ўжо ведаеш, што ў нас госці. У нас сёння зноў госці з тэатра, самага любімага тэатра нашага Івана. Я думаю, пагаджаешся. Я думаю, не будзем затрымліваць уже, так? Не будзем. Мы пачынаем. Як мы ўжо сказалі, што сёння ў нас у гасцях акцёры з любімага тэатра нашага Івана. Гэта беларускі тэатр «Лялька». І ў нас у гасцях Людміла Семанёнак, кіраўнік літаратурна-драматычнай часткі гэтага тэатра. І ўпершыню ў нашай студыі сёння у нас дэбют на сцэне ўжо быў калісьці, там колькі год ужо таму, але ў нашай студыі ўпершыню Марына Марозава, актрыса вышэйшай катэгорыі. Вось такое бывае, так? Да. І яна прыйшла не адна, яна ўжо адразу прыйшла з лялькай. Як гэту ляльку можна, як да яе звяртацца? Даша. Даша. Гэта Даша. Гэта Даша. І што ж за такі спектакль? Это главная героиня нашего нового спектакля «Мой надейный сябра 101». Он был поставлен совсем недавно в нашем театре. Премьеры были 21 и 22 ноября. Он был создан при поддержке Министерства Республики Беларусь по чрезвычайным ситуациям города Витебска, и Витебской области. И вместе с ними у нас получился такой замечательный спектакль
по правилам пожарной безопасности, в котором мы учим деток слушаться родителей, не нарушать правила пожарной безопасности, и рассказываем им о том, что если вы остаетесь дома одни, то не нужно совать пальцы в розетку, включать электрические приборы и забывать об этом. Не стоит играться со спичками, потому Часам что... гэта тычыцца не толькі дзяцей, Я думаю, что и взрослых тоже. да дарослых гэта таксама мае адносіны. Вот. Рассказываем о непослушной девочке Даше. Вот она непосредственно. Ее оставляют родители дома одни. Говорят ей, что не нужно делать. Ну, как ребенок, она, естественно, хочет нарушить все правила. Вот, нарушает их. И это, к сожалению, приводит к неприятной ситуации. Происходит пожар в доме. Вот. Но благодаря нашим зрителям, деткам, они вызывают 101 пожарную службу, которые помогают затушить пожар. Вот, все для девочки заканчивается очень хорошо. Так сказать, мы с нашей творческой группой, с актерами и коллегами, так сказать, моделируем ситуацию, в которой могла бы цікава, произойти. не было такога падчас гэтых прэм'ер, што дзеці сапраўды пачалі браць тэлефоны ў рукі, не гледзячы на забарону, што там выключыць тэлефоны, і пачалі ў зале адразу выклікаць сапраўды 101. Мы боялись, мы этого боялись. У нас был момент, что вдруг сейчас позвонят в 101, значит, в ляльке идет спектакль, как бы все понятно, вызова не будет. Детки настолько смотрят спектакль, мы, честно говоря, сами не ожидали. Для нас это было вообще очень интересной работой, потому что работали мы такой слаженной творческой командой. У нас было куча идей, куча задумок. У нас было несколько вариантов сцен одной. Доходило, что мы приходили на следующий день на работу, и мы не могли понять, какой вариант мы сейчас играем. Вот, детки замечательно смотрят спектакль, что удивительно. Они очень ей сочувствуют. Сначала они, мне кажется, каждый ребенок в ней узнает себя, когда она обманывает родителей, как не пойти домой, притворяется больной. Хто ж гэта не робіў такое? Каждый ребенок в Усе мы былі детстве. дзецьмі, хтосьці і дагэтуль так робіць. Возможно. А як вам працавалася разам з працоўнікамі МНС? Таму што гэтыя людзі, яны не вельмі падрыхтаваны да ўсяго, амаль сцэны, як мне здаецца. Акрамя сцэны, Акрамя да? сцэны. Ну, вы ведаеце, як не дзіўна, яны ўспрынялі наш спектакль пазітыўна. Не ведаю, было гэта кампліментам ці насамрэч яны так думаюць, але яны сказалі, што па рацыі нашы артысты размаўляюць акурат так, як размаўляюць на выкліках супрацоўнікі супрацьпажарнай службы. Ну і ведаеце, вось гэты спектакль добры тым, што там нарэшце вось мой надзейны сябра 101 названы сваімі імёнамі. Зараз вельмі шмат розных такіх праграм, перадач, вельмі папулярны мультфільм, дзе вучаць дзяцей, як ім не трэба сябе паводзіць. Калі прылятае нейкі такі незразумелы, хто там Аркадзь паравозаў. Але ж ёсць такое пытанне, дарэчы, не толькі для непаслухмяных дзяцей. Любое дзіця малодшага школьнага ўзросту, а менавіта на гэты ўзрост разлічаны спектакль, можа застацца дома адно, і неважна, сам гуляў з запалкамі, або, напрыклад, мама пакінула на патэльні рушнік або сурвэтку, ці сусед па суседстве там крышку выпіў і не там паклаў недакурак. Важна не тое, хто вінаваты, а важна тое, што трэба рабіць. Што трэба рабіць. І хто рэальна можа дапамагчы ў такой сітуацыі, якая рэальна пагражае жыццю. Людміла, а хто быў ініцыятарам стварэння гэтага спектакля? Ініцыятарам... Гэта лялька, ці ўсё ж такі міністэрства па надзвычайных сітуацыях? Шчыра кажучы, гэта быў спектакль, які ставіўся у рытме пажару у нейкай ступені, менавіта таму, што ініцыятарам было Віцебскае ўпраўленне Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь. Ім важна было ўкласціся ў пэўныя тэрміны, і, наколькі я разумею, гэта не толькі ў нашай вобласці, такая акцыя праходзіць па ўсёй рэспубліцы. І мне здаецца, гэта дае свае вынікі, таму што калі месяцы 3 таму у нашым пад'ездзе быў пажар, першы выклік у службу МНС быў менавіта з тэлефона хлопчыка-падлетка 14 гадоў. Ён хутчэй за дарослых зрэагаваў на задымленне. Там не было страшнай сітуацыі, але задымленне было, і ён зрэагаваў першы. Ну а зараз плануецца гэты спектакль пакінуць у рэпертуары назаўсёды?
Ну, каб кожны месяц, вось, Безумоўна. Гэта не нейкая не там- разовая акция Не, такая, ну, па-першае, вы ж разумееце, такая роля. И, ну, Как оставить? ну, па-першае, калі Віктор Ігнатович стварыў добрую каманду, прафесійны мастак Дар'я Дубовік, прафесійны кампазітар, якая пісала адмысловую музыку, Алена Пеле, а музыка таксама музыка аўтарская. аўтарская, гэта сур'ёзны твор мастацтва, гэта не аднадзёнка. І вы ж разумееце, як і ў школе, так і ў тэатры. Выхоўваць можа толькі той, хто падабаецца і хто выклікае давер. Калі мы не захопім гледача, калі мы яму не спадабаемся, калі яму будзе непрытульна ў нашым тэатры, то ўся гэта праца не мае ніякага сэнсу. Вось я чытаў, што былі нават нейкія спецэфекты падчас гэтага спектаклю. Хто адказваў за іх? Я так разумею, працоўнікі МНС, і у вас было вогнішча сапраўднае, ці што там адбывалася? Как вам сказать? За А як спецэффекты отвечали мы. Да. Але под кіраўніцтвам Да, безусловно, они нам очень помогали. Была такая сложная достаточно материальная часть. Спасибо, конечно, им за материальную часть и поддержку. Просто мы думали, чем мы будем удивлять зрителя. Нет, сейчас очень популярно 3D, 5D. И... нават 7 уже Да, 7 уже 3 гэта появилось. уже ўсё. И мы думали, чем будем удивлять. У нас был спецэффект огня, был дым. И что самое интересное, мы нашли такое интересное решение, как тушение огня обычными фонариками очень хорошей мощности, которые сжимались до одного прямого луча, и при легком движении руки создавалась иллюзия потока воды, который тушит Як пожар. струмень ідзе з Да. бацбойта. Вот, пожарные сказали, что очень оригинально, им очень понравилось. Полная иллюзия того, что тушится огонь. Они сказали, что на огне было страшно. У нас было ПРК, и были флуоресцентные ткани, которые отталкивают свет. И при быстром, как сказать, взмахе этих тканей создавалась полная иллюзия того, что это огонь. Естественно, при поддержке музыки, где был треск огня, звуки действительного пожара, в какие-то моменты становилось самому страшно. Конечно, мы там быстро менялись, и декорация была у нас специфическая. Мы могли показать, что было до и что осталось после пожара. Довольны, довольны. Я думаю, что у нас получилось, потому что выходили, говорили полное ощущение и огня, и дыма. У нас были живые Ну, нават уже спички. дарослыя акцёры поверылі ў гэта. Да, да. Были Разумееце, моменты. я толькі пытаўся пра тое, што дзеці ці не пачалі сапраўды выклікаць, так яшчэ можа хто з акцёраў, хто ужыўся так у ролю, мог таксама Вы выклікаць. ведаеце, выклікаць, не выклікаць, але самі артысты, якія гралі ў гэтым спектаклі, былі моманты, калі не маглі стрымаць слёз. Гэты спектакль дае цэлую гамму эмоцый. Там вельмі шмат гумару, асабліва ў пачатку. І вось гэты жах, страх агню, ён такі, як бы гэта мовіць, не лялечны, ён рэальны. Ён дае рэальнае адчуванне бяды і таго, што трэба як мага хутчэй з гэтай сітуацыі выйсці. Я больше скажу. Мы говорим о том, что нельзя оставлять электрические приборы включенные. После недели репетиций данного спектакля, уходя из дома на работу, я проходила по квартире и все розетки проверяла. Я перекрывала газ, потому что у меня началась фобия того, что сейчас это может случиться со мной, как с главной героиней. А скажите, калі ласка, а раней у вас былі выпадкі, калі вы забывалі нават перакрыць газ, выключыць святло? Раз, Выключить там, свет, да, был такой случай. Ідзеш потым додому, о, а хто это там? Нет, был случай, что я вернулась домой, у меня перегорела, благо, просто лампочка в прихожей, но первая мысль о том, что действительно мог случиться пожар, мне не давала покоя, что я приду, а там уже руины, пожарная стоит, сирена. Да, и это всегда, когда едет пожарная машина по городу, я всегда думаю, не на Чапаева ли она едет? А як лічыце, вось, Людмила, як вы лічыце тэатр для такой, ну, назовем гэта так умоўна, та, профілактычная работа? Профілактычная работа, гэта добрая пляцоўка, ці ўсё ж такі, ну, такі, не ведаю, калі можна гэта называць стэрэатыпам, што тэатр ўсё ж такі, ён выхоўвае нейкія маральныя пачуцці, там, каханне, спачуванне, а тут вось МНС, пажар,
святло, электрапрыборы выключы, там тата затуши недакурак, лепш увогуле не куры. Наступны будзе за здаровы лад жыцця. Вы ведаеце, не ведаю, як тэатр увогуле, а лялечны тэатр, ён дае вельмі шырокія магчымасці, таму што ён не побытавы тэатр, ён заўсёды уздымаецца крыху вышэй. І гэтая сітуацыя, гэта не побытавая сітуацыя вось гэтай адной дзяўчынкі Дашы, а як наши спектаклі ўвогуле, хаця большая частка рэпертуару прызначана фармальна для дзяцей, але насамрэч, калі яны ствараюцца і пры абмеркаванні, яны заўсёды ствараюцца для дарослага чалавека і для разумення дарослага чалавека, але ствараюцца так, каб пры гэтым дзеці не засумавалі і не пачалі жуйкамі пляваць у артыстаў, што складаней зрабіць, чым проста на сур'ёзную тэму. Я ўпэўнены, што ў ляльцы такога не было. Ніколі не было, і такога не бывае. Спадзяюся, яшчэ доўга не будзе. Што датычыць канкрэтна гэтага спектакля, то ён, уласна кажучы, крыху пра іншае. Ён пра тое, што трэба думаць пра кожны наступны крок. І акрамя дзяўчынкі Дашы, там жа прысутнічаюць яшчэ яе тата і мама, там прысутнічаюць доктар і медсястра, вельмі каларытныя персанажы. Калі не былі, прыйдзіце, пазнаёмцеся. Дарэчы, гэта таксама у пэўным сэнсе новае слово ў эстэтыцы лялькі. Вось колькі ў нас было самых розных спектакляў, увогуле для кожнага спектакля мастакі знаходзяць свой непаўторны вобраз, але вось тут прапанова Дар'і Дубовік, і нас стварыла, канешне, шмат клопатаў нашым артыстам, але з глядзельнай залы гэта выглядае вельмі эфектна. І гэта урок не столькі можа быць для Дашы, як для тых, хто адказвае за дзяцей. Давайте мы зараз, каб не проста казаць пра гэта, у нас ёсць урывачак, невялічкі фрагмент з гэтага спектакля, мы разам з Дашай, каб яна яшчэ раз ужо... Так. Ага. Паглядзім разам і замацуем гэты матэрыял. Добра. Ну, мы нагадваем, што ў нас у гасцях акцёры беларускага тэатра «Лялька». Ну, а пра мой надзейны сябра 101 мы яшчэ вернемся да гэтага, але пакуль у нас у студыі яшчэ вось Людміла ёсць, яна нам крыху распавядзе, пэўна, што чакае маленькіх гледачоў на Новы год, бо зусім уже тут, можна сказаць, нават лічаныя дні, тут па парушку тыдняў засталося 2-3. Што чакае на Новы год? Ну, што чакае? Як заўсёды, добры спектакль і цікавая танцавальна-забаўляльная праграма. У гэтым годзе галоўным героем нашага спектакля будзе добры гном. Праўда, добрым ён будзе не адразу, у яго будзе вельмі шмат пераднавагодніх клопатаў, з-за якіх ён стане не зусім добрым. Ну, але вядома, што разам з дзецьмі, дзядулем Марозам, зайчыкамі і іншымі нашымі персанажамі ён перавыхаваецца, стане добрым, свята адбудзецца, кожны атрымае чароўную ялінку, якая выканае ўсе запаветныя мары. Ну, а потым дзеткі... А дзеткі атрымаюць чароўную ялінку? Там, ну, как абжаданні? А дзеткі, калі чароўнай ялінкі
у чароўнай печы самі выпекуць сабе пачастунак, які потым забяруць дадому. Гэта Во ў нас як. будзе ўпершыню. Гэта нейкае ваше ноу-хау? Гэта ноу-хау. В сэнсе сапраўдны, там незвычайны там Ну, конечно, чупа-чупсы, там не кіндер? абсолютно незвычайны. Выпекуць самі ў чароўнай печы з дапамогай чароўнага кота, чмоля, мышы, Аські, Оленя и зайца. зайца. Зайцам буде спадарня Марина. Да? Не, ну, Зайка. компания собирается нават, каб нешта печь вось усім разом. Зайка. Кулінары яшчэ тыя. А скажыце, Людмила, і Марына таксама складана вось штогод прыдумваць новыя казачныя гісторыі і тым больш потым яшчэ іх і паказваць. Гэта ж не тое, што вось спектакль паказалі раз на месяц, напрыклад, ну ці там 2 разы на месяц. А гэта ж такі марафон, які ідзе там тыдзень, 2 тыдні. 43 спектаклі. Ой, 43. І, па-моему, большасць білетаў уже раскупленая, але, здаецца, яшчэ на некалькі такіх не дуже выгодных дат яшчэ можна набыць там. Дык вось складана прыдумваць штогод вось такі новыя казачныя прыгоды нейкія і потым граць гэтыя спектаклі. Ну, канешне, адзін чалавек такога б не прыдумаў. Ну, але ж тэатр лялька гэта вельмі зладжаны калектыў. І гэта і мастакі-канструктары, і бутафоры. Гэта кожны чалавек нясе нешта сваё. Самая складаная задача, безумоўна, у наших рэжысёраў. Рэжысёрам спектакля з'яўляецца наш Віктор Ігнатович Клімчук, а рэжысёрам танцавальна-забаўляльнай праграмы уже не першы раз, дарэчы, першыя вопыты былі вельмі ўдалымі, з'яўляецца Дар'я Зімніцкая. Самае складанае для рэжысёра гэта выбраць самыя каштоўныя з ідэй, якія сыплюцца з кожнага куточка нашага тэатра, гэта неяк аб'яднаць, вывесці галоўную лінію і потым каб усё атрымалася па-сапраўднаму прыгожа, цікава, займальна. Чым, напэўна, добры фармат лялькі, гэта адносна невялікая колькасць гледачоў, 123 чалавекі, гэта тая колькасць дзетак, якая мае магчымасць. Кожны можа прывітацца за руку з дзядулем Марозам, кожны бачыць добра артыстаў, добра бачыць тое, што робіцца на сцэне, удзельнічаць, можа непасрэдна паўдзельнічаць у тым, як цепліцца печ, як выпекаецца вось гэты пачастунак, і нават патрымаць гэты пачастунак у руках. У вас же сапраўдны Дзед Мароз, так, у ляльцы? Самы сапраўдны. Вось як так звычайна ходзяць нейкія акцёры там перапраўдныя. Як вы дамаўляецеся вось з сапраўдным Дзедам Марозам, каб ён прыходзіў непасрэдна ў ляльку? Ну, па-першае, лялька знаходзіцца ў самым сакральным месцы Віцебска. Гэта менавіта тое месца. Зараз ужо шматлікія нашы навукоўцы гэта даказалі, што першыя людзі, якім спадабалася месца, дзе віцьба трапляе ў дзівіну, яны былі менавіта на тэрыторыі беларускага тэатра лялька. Дарэчы, па падліках прыкладна 60-70 чалавек там і жыло. Вось. Правда, в той час там была высокая гара, потым гару гэту скапалі, замкавую гару, але ўсё адно гэта сакральнае месца, дзе дзядуля Мароз пачуваецца вельмі добра. Дарэчы, у гэтым годзе у яго павінна быць вельмі цікавая рэзідэнцыя, аформленая ў стылі русцік. Гэта ў нас упершыню. У вас кожны год нешта ўсё ўпершыню, вы малайцы. Ну, справа ў тым, што да нас дзеці як пачынаюць прыходзіць яшчэ ў той час, калі яны з памперсамі ходзяць там у 1,5-2 гады, так нават на гэтыя ж навагоднія яны могуць хадзіць і да 12 гадоў. Адпаведна, трэба, каб за 10 год праграма ні разу не паўтаралася. Прабачце, до 12 гадоў могуць хадзіць на спектаклі ці ў памперсах, я вось не вельмі. Вы ведаеце, можем нават пожадаць толькі цярпення вашаму вытрымкі вашаму Дзеду Марозу, таму што я падлічыў 123 гледача, 43 спектакля, гэта 5289 раз яму трэба будзе паціснуць руку дзецям. Гэта вялікая справа. Ну ён жа у нас сапраўдны. Ён можа, ён жа чараўнік. Дзякуй, Людмила, што знайшлі час да нас завітаць. Марына застаецца з намі ў студыі. Я разумею, што вам трэба яшчэ рыхтавацца да сустрэчы з Дзедам Марозам і печ рыхтаваць, там пападпальваць, так? Але застаньцеся з намі, калі ласка, мы запрашаем усіх у ляльку, так, на навагоднія прадстаўленні, не толькі, і пазнаёміцца, як жа нам ўсё ж такі разбірацца
так, з запалкамі, з электрапрыборамі. Пакуль паглядзім таксама афішу, што яшчэ адбываецца ў нашым горадзе. Ну і пакуль нашы тэлегледачы будуць глядзець, абавязкова будуць памятаць пра тое, што кандытарская фабрыка «Віцьба» дораць усім магчымасць выйграць прыз. Трэба сабраць 6 упаковак ад пірожных «Сноўмакс», зайти на сайт snowmaxigра.by і адведаць густ удачы. Бисквитный рулет «Мамита» и пирожные «Snow Max» с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Витебский художественный музей приглашает на выставку акварелей Феликса Гумина «Берега». Со своих полотен автор делится со зрителем безграничной любовью к родному краю. Пейзажи, портреты и натюрморты автора полны душевности и лиризма. Выставка открыта с 10:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на благотворительную фотовыставку «Приют души». Работы фотографа Алексея Карасева рассказывают зрителю истории об одиночестве, горе и предательстве, пережитых брошенными питомцами. Глубоко эмоциональные художественные фотографии автора притягивают взгляд и запоминаются надолго. Средства, собранные во время выставки, будут переданы Витебскому приюту для безнадзорных животных. Выставка работает с 11:00. В рамках гастролей Минского областного драматического театра на сцене Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса пройдет показ лирической комедии «Диагноз – любовь». Действующие лица – главная героиня и двое мужчин, ее муж и ее врач, а также молодая девушка, любовница ее мужа. То, что происходит с главной героиней, выглядит немного странным, даже мистическим. Для других персонажей этой истории любовь – средство достижения определенной цели. Но для главной героини во всепрощающей любви – смысл жизни. Начало спектакля в 19:00. А у нас туды з'явіўся госць, якога таксама любімец публікі нашай віцебскай і не толькі. Гэта вядучы майстар сцэны Олег Рыхтар. Добрый вечар, Олег. Добрый вечер. Добрый вечер. Вы так уже пачулі крыху пра нашу размову, што тут і мой надзейны сябра 101, і Новы год. Калі ўжо так бліжэй да Новага года. Марына не так даўно параўнанні з вами у трупе тэатра. Вось, Олег, да вас такое пытанне, ці можа для акцёра быць радасным свята, вось, да? Падчас якога адбываецца самы цяжкі, напэўна, рабочы такі марафон. З падкавыркайся. Як ёсць, выбачайце. Ведаеце, зразумела. Тому, што мы працуем у тэатры, это ўжо ахвяра. А перад навагоднімі святамі это удвойне ахвяра, тому што, звычайна людзі адзначаюць святы, нараджэнне, Божае нараджэнне, каляды, Новы год, а мы працуем. Але ж все ж таки мы атрымліваем з цяжкасцямі і асалоду, потому што перш за ўсё гэта дзеці. І кожны год яны новыя, розныя, як кажуць, ад зусім маленькіх да гледачоў. І адчуваеш, калі мы зробім сапраўднае свята, нейкую атмасферу навагоднюю, гэта, канешне, ўжо да 6 студзеня мы ўжо выдыхаемся, канешне. Але ж, увайшлі ў рытм і ўсё. Такога няма, што калі там сустракаеце знаёмых, як там Новы год будзеш там, да, святкаваць такі. Не уже Новый год, это 8 уже. Ёсць такое. Мы ўжо сёння, сёння якое у нас? 7-е. А чакаем ўжо 1-го. Уже хутчэй 1-е. Вот зараз 1-е. І пажадана лютага. 1-го, не, хотя б 1 студзеня уже так раз сядзіш, асноўнае за плечамі уже все прошло. Все асноўнае, все, зараз можна так крыху уздых перевесці. А у вас ёсць у афішы нават спектаклі 1 студзеня? Не. І ніколі не было ў вашай практыцы? Дзякаваць Богу. Гэта ўжо здзек будзе. 31-го у нас выходны і 1-го, таму што 31-го мы працуем запар, 2 нядзелі запар амаль без выходных, таму што, зразумела, хочацца кожнаму пасці на спектаклі, і былі скаргі, што не хапае білету, а зараз все нормально. Мы працуем амаль па 3 спектаклі ў дзень, таму, напэўна, все ж таки хапае.
Ну, і я знос. не ведаю, як там продажы білетаў, але самае галоўнае, мы зараз працуем над спектаклямі і з казкай, і на забаўляльнай праграме. А вось падчас гэтага зноў-такі марафона, паўтаруся, ці атрымліваецца у вас і Марына, і Олег, вось як у маленькіх дзетак, да, падчас гэтай такой цяжкай працы ўсё ж такі, хоць і асалоды ёсць, вось захоўваць веру ў гэтыя цуды, што з боем гадзінніка, да, уначы, што здзейсніцца самае лепшае. Вось самае лепшае, но раз вось. Ну, як, Марина? Я всегда желание загадываю на Новый год и пишу записку с желанием... Калі пасля спектакля не просплю просто. Нет, ну, я скажу, что, наверное, больше даже физически как-то тяжело, когда вот вверху 3 спектакля играем на сцене, 3 спектакля внизу играем, вот с новогодней, да, Мы кажем, игровой на программы. поверсе это казка, а унизе это забавляльная программа. Тогда иногда бывает, что физически как бы больше тяжело, а морально нет, потому что каждый день дети меняются, и что тебе принесет данный день, и данная публика всегда непредсказуема. Всегда разные эмоции, всегда. Ну, потому что у нядзелю, у суботу-нядзелю, выходны прыходзяць дарослыя бацькі з дзецьмі. Гэта адно. І з маленькімі. У такія буднія дні прыходзяць там першыя класы. І все читаюць вершы, прыходзяць у карнавальных касцюмах. Выпадкі бываюць розныя, смешныя, ну, усялякія. Ты кожны дзень гэта экзамен, разумееце? Это кожны дзень экзамен, потому что у нас гэта ідзе не просто вот адбыўся спектакль, а спектакль і тое спектакль у нас в основном на казкі ідуць все ж таки з інтэрактывам таким з дзецьмі, каб дзеці успрымалі, а у забаўляльнай праграме тым больше інтэрактыў. І яшчэ пасля забаўляльнай праграмы дзеці чытаюць вершы у рэзідэнцыі Дзеда Мороза, Снягуркі, чытаюць вершы, спяваюць песні і атрымліваюць падарункі. Вось, таму кожны гэта як экзамен, што як наладзіш з імі кантакт, бывае складана. Непредсказуемо. А у вас есть у тэатры такое правіло, што трэба заўсёды быць цалкам у касцюме ці нават без касцюма, нельга нейкія толькі элементы касцюма насіць, таму што ў мяне быў выпадак у жыцці, калі я працаваў Дзедам Морозам і вельмі стаміўся і здымаю бараду і бачу 3 хлапчукоў, якія адразу пачынаюць плакаць, таму што яны... Гэта было вельмі неасцярожна. Што ты зрабіў з гэтымі? Мне вельмі сорамна да сягонняшняга дня. Я менавіта дакладна ад гэта, нават я быў у вас у перадачах, я дакладны, ці гэта ў тэатры, каб ніхто не бачыў, не ведаў, не казалі, там вот Дзед Мороз павінен быць, ну, як мага больш дзіцяці павінна верыць у Дзеда Мороза, як у нейкую мару, каб гэта не разбуралася ў яго фантазіях, што павінен быць нейкая мара, павінен быць Дзед Мороз сапраўдны. Таму дакладна ўсё зашпіліваецца, ўсё робіцца так, щоб нічого не бачна было. І каб все... Ну, он же сапраўдны. Ён сапраўдны. Ён сапраўдны. І барада сапраўдная, і все, і за бараду трымаюць, і крычыш ад болі, там, што вельмі балюча. А прабачце, Олег, а вы ж шмат год працуеце Дзедам Морозам? Вось у гэты час, калі вы носіце вось гэтую... Я Дзед Мороз. Прабачце. Вось калі вы Дзед Мороз, і калі вы на працягу месяца носіце гэтую сапраўдную бараду, вам трэба галіцца ці не? Ну як? Трэба, конечно, а чому ж? Трэба ж выглядаць. А на спектаклі хто ўдзельнічае? Мы ж бываем і там, і на спектаклі працуем, а потом за 3 хвіліны трэба накласці грым і бегчы на низ і працаваць. Ну вось з Новым годам больш-менш уже зразумела, так што ўсё ж такі гэта свята жаданае, чаканае. Ну, Олег, так як у нас Марына ўпершыню ў студыі, так, не было у нас яшчэ дагэтуль. Трэба даведацца, я так думаю, больш пра яе, таму што ўжо зразумела, што як актрысы, па-першае, вышэйшай катэгорыі, так, гэта ўжо гучыць. Так, па-другое, ролі, вы глядзіце, да, ўжо ў «Спакусе», так, Тацяна Пясоцкая, Марта, так, у «Скрипка дрыгвы», Зайка на Новый год. Вы мне зараз поясняете, яна судоўная актриса. Молодая, прыгожая, судоўная актриса. Так, таму
Варта уваги, і треба ж уже, я думаю, що у наших жыхароў і наведнікаў тэатра узнікаюць пытанні, і з чаго пачынаўся творчы шлях. Вось вы памятаеце вашу першую сустрэчу з Марынай, як гэта адбылося? Ну, конечно, было ж прослуховывание, мы ж мастацкой ради глядели. Мастацкай раді. Да, глядели. Потым паслухаем, што Марына скажа. Это, ну, мастацкая рада и прослуховывание, на первое прослуховывание, сам меня, кажуть, не взяли сразу у театр, когда я первый раз прослуховывался у театр. Тому это, ну, як кажуть, это, ну, як зорки зойдутся, да, до месяца. Тому, ну, а то, что пригожая девчина на сцене, завсёды пригожая. Ну, і на екрані глядіться пригожа, так само, у кадри, все зрозуміло. Все нормально. Ні, ну, зрозуміло, звісно, все приходить з опитом. Марина, дякувати Богу, вона улилася в колектив, здорово. Навсюди, на всякі відклики відгукається, робить. І вона під час вже прийшла в театр, я ще скончила академію мистецтва. Ну, всюди більше ведає, ніж я. Марина, вось, ну, Олег вось так сціпла, такая добрая, але пакуль не пачаўся наш эфір, так, раскажыце нам, Марина, всю правду, як вось там, што высокая, Да. і пра талію, каб ужо все ведалі. Я пришла прослушиваться в театр в 2009 году. Я училась тогда на 2-м курсе колледжа искусств нашего Витебского. Пришла прослушиваться, прослушали меня, говорят, ну ты же еще учишься. Я говорю, да. Ну приходи в следующем году, как будешь заканчивать. Я не оставила эту идею. Я пришла, может быть, меня и не ждали, я пришла. Все, случилось прослушивание, позвали меня в кабинет к режиссеру. Он говорит, ну, говорит, сомнения, правда, есть. Говорит, очень высокая. Тогда у нас работала Ольга Валерьевна Корзун. Она попросила меня разуться, потому что я была на каблуке. Вот, я разулась. Виктор Иванович говорит, ой, говорит, ну, как бы, говорит, вроде бы да, говорит, ну, вот такая крупноватая девочка прям. Я помню, Ольга Валерьевна подбежала, где крупноватая? Она взяла, стянула платье мне на талию. Она такая, ну вот, ну, талия же есть. Ну, как-то да. И он сказал такой ключевой момент, говорит, ну что нам нужно сделать, чтобы ты к нам пришла работать? Я говорю, ну направление запросите. И вот так я в 2010 году пришла работать в театр, в 2010 году поступила в Академию искусств в Минске. И благополучно ее в 2015 году окончила. Ну, а калі ўжо так зусім шчыра, куды-небудзь яшчэ на праслухоўванні хадзілі вы, Марына? Честно Акрамя скажу, лялькі? нет. У меня была всегда мечта работать, ну, прям актрисой драматического театра. Гэта як усе, да, што вось Да, прыходзіць, да, да. і Олег прыходзіў так, і так. Куды? Ну, ось до нас, калі так. У драму меня запрашалі. Ну, Олесь Маханьков так само казав, що спочатку зрозуміло, всі марять, я буду драматичним, а потім Не, мне подобалася сцена, а куди мене возьмуть, да. все ровно. Лишь бы на сцену, да? Вы на сцену. Ну, я так. тоже себя представляла прям такой драматической актрисой. Не было тогда в колледже Витебском именно такого отделения драматического. Было Для кукольное. Джульетты. Ну да, как бы. Вот. И я такая, ой, мама, куклы, что я туда пойду? Папа говорит, давай, давай, тебе нравится, иди попробуй. Я попробовала. У меня были педагогами Маханьков Александр Леонидович и Шабанова Нина Николаевна. И после полугода с ними работы, я поняла, что кроме кукол я больше никуда не хочу. Все, драматичное одразу. Нет, и у меня в академии с этим тоже были проблемы, потому что педагоги прям вот требовали драму, и я когда приходила на занятия, мне говорили, ой, Морозова, господи, убери ты свой кукольный театр, ну, играй ты нормально. И как-то да, и все равно мы приносили кукольные номера, и все равно их показывали. Вы там створали нечто у режиссуры, так? Да, Подчас ну, уже. мы, получается, у нас специализация актер драматического театра и кино, но со мной на курсе попалась девочка, тоже кукольница из Молодечно, нас ненавидела вся группа за это, говорит, ой, опять приперлись со своими кукольными номерами. Выпендрежники. Да, выпендрежники. Вот, ну, прям всем очень нравилось, потому что мы как-то из общей массы выбивались, так сказать. То бок там спектаклі уже спрабавалі, так, нейкі рабіць, ну, вось з гэтай дзяўчынай. Да, Зараз мы ёсць пробовали. нейкі вось задумы, ну вось Міхась Клімчук, да, малады рэжысёр. Ёсць нейкі такі, ну спробы там, Міша, а давай там, ну там наступны спектакль там разам ці там я хачу таксама паспрабаваць сябе ў рэжысуры. Ёсць нейкія задумы такія?
Я как-то, честно говоря, я так очень... Я не скажу гэта ў эфіры. Да. Вот, ну, я еще работала первый год, когда в театр пришла, я еще работала в «Молодике», преподавала год. И, честно говоря, не режиссерские у меня мозги. Вот. Я как-то все-таки, наверное, мне б лучше поиграть. Вот, ну. А здараецца такое, ну і да Олега таксама, ну Олега ўсе ведаюць ужо ў горадзе, так? Ну калі раптам дзесьці апынуліся ў незнаёмай кампаніі, дзе ёсць незнаёмыя людзі, і там і даведваюцца, што вось, ага, акцёр, і такі, ну давай, покажи нам клоуна, давай, ну. Ёсць такое, ну, бываеш, я думаю, таму што, ну, людзі ж розныя, хтосьці не будзе, ну, гэта ж зразумела, калі там збіраюцца людзі, і раптам там хірург, трэба ж абавязкова яму распавесці пра ўсе свае там болячкі нейкія, так? Мне такого не было. Мне больше, ну, коли... Да и компаний таких не было. Компания все-таки у театра, это другая хата, так сказать. А так, ну что, взял гитару, взял баян, сыграл, и все. Вот показал. И показал, и все, что еще. Ну, у меня даже моя, так сказать, семья, близкие мне люди, я когда пришла работать в театр, и приехала домой первый раз, они говорят, ну, что ты там делаешь, в куклы играешь? И они такие, ну, что там у вас, вот это, да, за ширмой, да. И меня прям так это прям оскорбляло, говорю, это не вот это, между прочим. Ну да, спрашивают, а что вы там делаете? А очень большая тенденция, что это же театр только для детей. Ну, театр с мамой приходили, глядели, чем ты занимаешься? Да, они первые 3 года говорили, ну, нужно как-то к тебе съездить, все-таки посмотреть, чем ты занимаешься. За 3 года яны не... Да, к сожалению, не было возможности у них выбраться ко мне. И первое, что они смотрели, это была вот «Спокуса». У меня, ну, к сожалению или к счастью... Они приехали не на спектакль для деток, Нет, они именно приехали на спектакль для взрослых. У меня просто к тому моменту не было прям так очень-очень много ролей. Вот. И такая прям значительная роль вот для меня была Татьяна Песоцкая в «Спокусе». Я их пригласила, они приехали, потому что они так отшучились, говорят, ой, может, ты вообще в театре не работаешь? Говорит, только нам рассказываешь об этом. Они приехали, посмотрели. И я помню, мама такая говорит, ой, я не ожидала вообще, что вот прям ты таким занимаешься. Я говорю, да, мама. Ну вот, да, мне как-то так... Гонор бацькі адчулі за дачку, Да, нарэшце. да, они Ну, говорят, все ж таки, может, «Спокуса» она так гучить, что это Чехов, «Черный монах». Ну, Все ж так. таки, это Чехов. Да. Ну. Вот, ну, как бы им было очень приятно. Прям папа говорит, ну, я горжусь тобой, дочь. Я говорю, спасибо, папа, спасибо. Вот. Не, ну гэта вельмі прыемна, і што вам трэба даказваць, і што вы даказваеце, што вы займаецеся добрай справай. А вы казалі нават вось пра шырму, тое, што у вас там за шырмай адбываецца, так? А вам жа нельга паказваць тое, што там адбываецца. Гэта ж нейкая магія Ну, такая. это, ну, як фокусник не может показать свои реквизиты. Вось у Ну, вас тое ж самае з шырмай. Конечно, за ширма. Лишь мы все ж таки театры, як кажете, европейские, мы же не только уже это 60-е годы, гонорары только у была евро, так? одна ширма. Настолько грані, як я згодний з Віктором Ігнатовичем, що це елітарний театр, тому що границ не існує у театрі лялек, тому вони подобаються нам. Гэта пра тое, што казалі, што драматычны ён крыху абмежаваны, а вось у лялечным... Гэта палёт фантазіі такі, што таму і мы спектаклі вось гэты. Нават МЧС, які мы рабілі амаль што, ну, як кажуць, за гідбрыгады зрабілі нешта мы не маглі, таму што мы прафесійны тэатр, мы не маглі зрабіць, ну, не, павінен быў спектакль. Таму вот эта фантазія, яна бурліла, яна нешта з нас выкачвала нейкую энергію, і цяжка было, складана, і ўсе выходныя працавалі, таму што трэба было зрабіць у час. Але ж гэта фантазія, як кажуць, без межаў. Дарэчы, калі вярнуцца да вось гэтага спектакля, Дашенька пацвердзіць, так? Што для вас таксама было нешта новае, так?
Таму што гралі з маскамі і таксама для вас гэта было ўпершыню. Ну, все, як кажуць, ведаеце, все адбываецца праз нейкія складанасці. Вось не падыходзіць гэта. Ты пачынаеш, і нервы цябе бяруць, і ты бярэш, а чаму не так, пачынаеш разбірацца, а тут гэта не падыходзіць, а тут уже трэба яшчэ рабіць, а тут... Ну, просто навала такая. І все ж праз гэтыя, як кажуць, пераступаеш пераз складанасці і робіцца разам камандай робіцца тое, што робіцца. Нават небяспечныя ж выпадкі ёсць, так? Калі там з Конечно. лесвіцай, да? Да. Марына нам Да. распавядзе зараз. Ну, да, там стоит у нас очень высокая лестница. Иногда ты просто настолько бурлишь во всей этой жизни за декорациями, что иногда не рассчитываешь себя в пространстве. Вот, и ящики у нас тоже открывались, и руки были поцарапаны, да, и цеплялись мы, у нас очень много подключений, дабы были такие световые спецэффекты. И цеплялись и за розетки сами, падали там по-всякому друг друга на головах. Ну, это такие рабочие моменты, да. Операционный материал такие, лишь все здарылася, дякувати Богу, нормально. Давайте об добром. Давайте об добром. У нас засталося літаральна пару хвілин. Ось такі самі запамінальні, коли вже у нас пішов снежень, у нас все можна про Новий год. Ось саме запамінальний такий світлий випадок на Новий год. Життя. Ну, Марина, вспоминай. Ой. Ну, тому що Олег, усе Ой, життя, я почну з таких випадків було на Новий год. Ну, всілякі випадки були. На Новий год мне вельми шансує на людей, на дітей. Я вже розказував, як прийшов і почав з дитяті розмовляти у інфекційній больниці на латишській мові. Колись там була недільна школа латишська при консульстві. І він на другий день він виписався з больниці у нормальному стані. Потім питалися, говорять, напевно, ви. А він каже, що справді Дід Мороз з Латвії приїхав? Ну, каже, так. Я кажу, так, приїхав. Зимно по-латышску, віршик прочитав. І він такий був уражений. На другий день виписався без температури. Ну, я не ведали, що там, наогул, що з ним здало. А на другий день все. Я кажу, ну, прийшли, кажу, напевно, ви були. Ну, так, ну, ось так. Це така для мене, ну, вот. Суд відбувся, у чоловіка емоції, а емоції у чоловіка можуть зробити, і там у голові таке зробити, що просто суд. Це і є суд. Я думаю, у нас яшчэ хвілінка ёсць, і суд будзе, калі Даша таксама зараз вернецца не толькі для дзетак, а і для дарослых, і просто нешта такое добрае скажа на ноч. Такое, так? Дашенька. Детки и дорослые, приходите у театр «Лялька». У нас вельми весело и цікаво. И не забывайте, не порушайте правила пожарной бяспеки. Перед сном выключайте все. Перед сном выключайте все. Под ковдрой не читайте книжки. Ага. Усяго вам самого лепшого. Дзякуй табе, Дашенька, вялікі. І дзеткі, і дарослым таксама варта слухацца цябе, канешне. Мы запрашаем, зразумела, ўсіх у наш тэатр «Лялька». І хочам яшчэ так павіншаваць Марыну, таму што ў Марыны учора былі народзіны. Марына, так, у нас вось падрыхтаваліся крыху. І Марыны, Даша... У Марыны былі народзіны, таму віншуем, канешне, каб вось усміхаліся, неслі такое радаснае, светлае ўсё ў жыццё нашага горада і не толькі. Я думаю, шмат хто прыязджае да нас у госці. Так, прыязджаюць з Мінску, з-за мяжы прыязджаюць спецыяльна, каб паглядзець на нашы навагоднія святы. Вось. Дзякуй, што прыйшлі. На Новы год, зразумела, сустрэнемся, каб паглядзець і на сапраўднага Дзеда Мароза, і на зайку, і атрымаць там нейкі хлеб. Вось, і паглядзець іншых герояў казачных нашых. Таму плёну здароўя галоўнае, так, зіма пачалася, здароўя. Але зараз не сыходзьце, давайте паглядзім і парадуемся з яшчэ адным нашым не Дзедам Марозам, канешне, але Александр Карэнман, яшчэ той жартаўнік, і таксама можа нейкія ажаданні і цуды дзейсніць. Давайте паглядзім патряпу тэлек. Всем привет, это «Попади в телек», меня зовут Саша Каренман, и вы знаете, я уверен, что за все эти выпуски вечернего Витебска я многим уже достал, вот прям задолбал.
И сегодня мы узнаем, как объяснить вежливо человеку, что он достал. Вот, например, девочки, ответьте мне на вопрос. Как вежливо объяснить человеку, что он задолбал? Не знаю. Не знаешь? Нет. Пойдем узнаем. Вы нам не расскажете, вот как так вежливо намекнуть человеку, что он вас достал? Ну, в компании, может быть, да, чтобы он перестал вообще с вами как-то общаться. Совсем или... вежливо. Да, очень вежливо. Ты достал. Я бы сказал, вы знаете, уважаемый, мне надо побыть одному. Неплохо. Как объяснить вежливо человеку, что он вас достал? Например, вам пишет молодой человек какой-нибудь в социальной сети, или, допустим, кто-то пытается с вами познакомиться, либо просто ваша подружка просто невыносимая, но с ней приходится общаться. Как вот объяснить вежливо человеку, намекнуть, что он прям бесит и достал, чтобы он отстал? Даже не знаю. Мы не вежливые, мы с Минска, прямые. Да? Мы говорим, да. Вы достали. Да, А у вас было такое, что вам написывали молодые люди, которые вот просто невероятно вас бесили вот где-нибудь, может быть... По-английски. Да? Удалять сразу в черный список и все. Черный список? Да. Я многих уже достал. Просто. Вы мне надоели. Ну, это невежливо. Как намекнуть? Да, да. То есть я представляю, как у вас невежливо, да, если это... Ну, вот чтобы он как бы, так, знаете, не обиделся. Вот всякие же люди бывают. Как вы мне надоели, все. Я надоел. Заплакал. Вежливо надо? Да, надо вежливо. Ну, сказать, что встретимся завтра и поговорим на другую тему. Как вы думаете, как вежливо объяснить человеку, что он вас достал? Чтобы он отстал. Вот, например, мне. Извините, я спешу и все. Ничего себе. Это в таком как бы ключе, когда мы подходим на улице. А вот представьте себе, что вы общаетесь с какой-нибудь своей подружкой, которая вам уже вот здесь. Вот Если здесь. по телефону, то я ее не слушаю. Ла-ла-ла-ла-ла просто. Нет, вот так вот, если... Вы делаете вот так. Она говорит, Типа того. как вежливо объяснить человеку, что он задолбал? Ну, в компании, может быть, другу, либо... Вот, Не разговаривать. Пока. Спасибо. Пожелать ему всего хорошего. Кто сказал, ты меня достал и все. Да, он обидится, любой человек обидится. Нет? Ты меня достал. Ну ты же не ответил. Как вежливо объяснить человеку, ну, может, подруге, другу, неважно, что он вас достал уже, чтобы он ушел, ну и не обиделся. Отчапись, как? Например, представь, тебе пишет какой-нибудь пацан в социальной сети. Привет, давай познакомь, а он тебе не нравится, вообще ужас просто. Как вот ему вежливо объяснить, чтобы он отстал? Не знаю, типа, иди в пень. Иди в пень? Неплохой вариант. Но он же обидится. Это же невежливо. Все равно. А чтобы вот другу объяснить, что он достал с чем-то, может быть, что сказать? А другу можно прямо сказать, да? Он не должен обижаться. Типа, иди в пень, друг, да? Уникальный способ. Всем говорите, что? Иди в пень. А не проще ли просто сказать, ты достал? Он обидится. По-моему, обидится. Значит, такой он друг. Такой он друг. Друг должен все понимать и не обижаться. И на друзей не обижаются. Больше всего мне понравился вариант «отшапися». Потому что слово смешное. На сегодня все. Пока. Вось мала хто ведае, але калі Александр Карэнман прыходзіць у ляльку, яго заўсёды садзяць у першы шэраг, каб нічыя патыліца не засланяла яму сцэну і каб ён мог усё бачыць. Так, гэта сапраўды. Так, шановныя тэлегледачы, прыходзьце ў ляльку, прыводзьце дзетак і, канешне ж, дарослыя спектаклі. І дарослых прыводзьце. І дарослых прыводзьце, усіх прыводзьце. На гэтым усё, я так думаю, так, Ваня? Так, мы развітваемся з нашымі тэлегледачамі і ўсім жадаем нясумнага вечара. Нясумнага вечара. А для вас сёння Ганна Петухова, салістка вакальнага калектыву «Мара», гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Шчасця, здароўя, кахання. Пакуль. Там, где родима самых светлых мар, там, где николи не бывае хмар, наш цудоўны край, незабыўны край, мой твой, мой твой. Там, где гучаць і паланэсы
Пачакай, пачакай яшчэ. Я так хочу падрасці хутчэй і ніколі і нідзе мне не страціць бы надзей, веры бясконцаю цябе. Там, дзе раздолле і чароўны свет, там, дзе застацца б назаўжды хацеў, наш цудоўны край, незабыўны край, мой твой, мой твой. Ты пачакай, пачакай яшчэ. Я так хочу падрасці хутчэй і ніколі і нідзе мне не страціць бы надзей, веры бясконцаю цябе. Ты пачакай, пачакай яшчэ. Я так хочу падрасці хутчэй і ніколі і нідзе мне не страціць бы надзей, веры бясконцаю цябе.